О, і чим тобі, Лесик, так подобається електронна книга? Гэта зручна і сучасна. Почекай, зараз дочитаю сторонку. Якою там зручно? Сторонки не шаматять, пригожих малюнків нема. Чорний екран. Ех, скончилася зарядка. Вось тобі і зручно, і сучасно. А я казала, що нема нічого лепшого за паперову книжку. Яна ніколи не погасне. Навіть сторонку не дочитав. Сапраўдныя кнігі ніколі не падводзяць свайго чытача. Добрага ранку, сябры! О, прывітанне, Потап! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Вы так зачыталіся, што не заўважылі, як пачаўся добраранак? Просім прабачэння. Але сёння такое выбачаецца, таму што адзначаецца Сусветны дзень кнігі. Віншую! Віншую вас, дзяўчынкі і хлопчыкі, з Сусветным днём кнігі. Кніга – гэта цэлы свет. А я падрыхтавалася да свята. Бачыш, Потап, якая ў мяне гора кніжак. А наш Лесик вельмі сучасны для звычайных кніжак. Ён аддае перавагу электронным. Я не супраць электроннай кнігі, там шмат розных магчымасцей. Ты сур'ёзна, Потап? На электронную книжку нельга разлічваць. Яна можа адключыцца на самым цікавым месцы. Трэба зарадзіць, і ўсё будзе ў парадку. Ага. А плюс є у тым, што ў маёй электроннай кнізе змесціцца 10 тваіх папяровых кніжак, Кася. Ой, подумаешь, а навошта іх запихваць у одну? Кася, гэта вельмі зручна. Ну, напрыклад, калі едзеш у падарожжа ці на адпачынак. Так, і не трэба набіваць заплечнік рознымі кніжкамі. Зараз 21 стагоддзе. Не варта адмаўляцца ад здабыткаў цывілізацыі, зручных прылад для чытання. Я і не адмаўляюся, але калі ёсць выбар чытаць папяровую кнігу ці электронную, перавагу аддам папяровым. Ці не ўсё роўна, сябры? Я за сучасныя сродкі. Як гліняныя таблічкі ці пергамент, так і папяровыя кнігі хутка стануць гісторыяй. Вось пабачыш, Кася. Нам у школе казалі, што змест кнігі запамінаецца лепш, калі чытаць яе на паперы. І гэта, даражэнькі Лесик, вынікі навуковых даследаванняў. Не веру. Сябры, хопіць спрачацца. Галоўнае чытаць. А ў якой версіі, папяровай ці электроннай, гэта справа густу і звычкі. Згодны. Няважна як, галоўнае чытаць, бо кніга – гэта шлях да ведаў. Што праўда, то праўда. Сябры, я рад, што ваша спрэчка нарэшце скончылася. Бо мы вырашылі, што няма нічога лепшага, чым чытаць кніжку, папяровую ці электронную, ці загружаную ў планшет. Чытайце, як вам зручней, але рабіце і перапынкі. Мульціпаўза, сябры. Адпачылі? Вядома. А зараз мы з Касей прапануем эксклюзіўнае знаёмства. З кім? З вельмі рэдкім для нашай краіны залётным госцем. А чаму мяне не папярэдзілі пра замежнага госця? Сюрпрыз! Нечакана. А на якой мове размаўляе замежны госць? Толькі на сваёй, казарчынай. Ого, а як жа тады мы з тэлегледачамі яго зразумеем? Лёгка! Толькі паводзьце сябе ціха, бо наш залётны госць, а дакладней госця, сціплая і палахлівая. Заціхаю. Знаёмцеся. Казарка канадская, водаплаўная птушка з сямейства качыных. Чуеце, як яе вітаюць мясцовыя жыхары? Ой, і так крычаць і гагочуць, што хоць вушы затыкай. Асабліва гусі стараюцца. Іх цэлая чарада над вадасховішчам. Ах, які гоман паднялі! Бедная казарка толькі азіраецца. Не ведае, як ставіцца да такого гучнага гусінага прывітання. Дарэчы, на мой погляд, канадская казарка больш нагадвае гуся, чым качку. Вунь, якая яе доўгая шыя. Аднак дзіўная фарбоўка ў яе. Галава і шыя чорныя з буйнымі белымі плямамі па баках. Гэта спушчаная з дзёбы белая медыцынская маска, Лесик. Падстрахоўваецца на ўсялякі выпадак на незнаёмай тэрыторыі.
Магчыма. У нашых краях канадская казарка рэдкая птушка, сустракаецца падчас сезоннай міграцыі, а радзіма яе Паўночная Амерыка. Таму і завецца канадскай, бо распаўсюджана на тэрыторыі Канады. Так, але ў апошні час месцам гнездавання казаркі стала Ірландыя, а таксама скандынаўскія і прыбалтыйскія краіны. І да нас завітала экзатычная госця. Голова, шыя і лапа чорная, а астатняе цела шаравата-бурае. Яна вельмі вылучаецца сярод нашых качак, чаек і гусей. А ці спадабалася чужаземцы мясцовая ежа? Як вы лічыце? Асцярожна каштуе і... качуе галавой, толькі пырскі ляцяць ва ўсе бакі. Яшчэ не расмакавала. Наколькі я ведаю, казаркі сілкуюцца расліннай ежай, асакой, трыпутнікам. Не адмовяцца таксама ад ячменя ці кукурузы. А бачыце, хто асмеліўся пазнаёміцца з канадскай казаркай бліжэй? Варона! Чуеце? Яны нават размаўляюць паміж сабой. Цікава на якой мове. Кожная на сваёй. А што калі варона паліглот? Разумее па-казарску. Наши вороны такія дасціпныя і смелыя, што з кім хочаш завядуць знаёмства. Ой, ты бачыў? Варона дзюбанула за хвост і прагнала казарку. Што за хуліганства? Казарка абурылася дзікунствам вароны і пайшла далей шукаць мясцовыя прысмакі. Пад'ела, можна і паспаць. Падушка ёй не патрэбна. Яна сама як падушка. Дастаткова засунуць дзюбу пад крыло, там мякка і цёпла. Адно вока спіць, а другое пільнуе, што там адбываецца вакол. Сям'я гусей з птушанятамі вырашыла не турбаваць госцю. Няхай адпачывае з дарогі. Ой, якая далікатнасць! Гэта мне заўсёды імпануе. Гусі ў нас гасцінныя, добразычлівыя. Не тое, што задзірыстыя вароны. Сапраўды, але прыйшоў час пакінуць нашу госцю канадскую казарку. Няхай сабе адпачывае. Дзякуй вам, сябры. Пазнаёмілі мяне і гледачоў з такой рэдкай птушкай. Мы рады, што вам спадабалася. А зараз давайте глядзець мультфільм. Вось такая гісторыя. А герой сённяшняга дня ведаеце хто? Хто? Ой, толькі не кажы, што ты, Лесік. Вядома, не. Я ж не задавака, каб называць самога сябе героем. Сапраўдны герой сённяшняга дня – Манул. Сёння міжнародны дзень Манула? Так, прапаную прыгадаць самыя цікавыя факты пра гэтага незвычайнага дзікага кота. О, я ведаю тое-сёе пра фанабэрыстага Манула. Ён зусім не падыходзіць на ролю хатняга гадаванца. І вось чаму. Манулы недалюбліваюць людзей. Нават у зоапарках надзвычай рэдка пакідаюць сховішча. Манулы вельмі скрытныя. Гэтым котам не падабаецца мець зносіны ні з суродзічамі, ні з іншымі жывёламі. Яны жывуць пераважна ў пустынных стэпах, гарах, паўпустынях, на тэрыторыі Алтая, Забайкальскага края Расіі, часткі Манголіі, Тыбета, Ірана. Манул крыху больш за хатняга кота. Важыць ад 3 до 5 кілаграмаў. Аднак у яго доўгае густое футра. Даўжыня адной шарсцінкі можа дасягаць 7 сантыметраў. За кошт такой пухкасці здаецца, што манулы значна буйнейшыя за хатніх катоў. Але гэта не так. У адрозненне ад хатніх чатырохлапых у манула заўсёды круглыя зрэнкі, а лацінская назва – нязграбнае вуха. Усё таму, што форма яго вушэй сапраўды нязвыклая. Манул не баіцца маразоў. Ён вытрымлівае нават мінус 50. Вядома, жыць у цёплых кватэрах з такім футрам немагчыма. Затой манула не палохае вышыня. Забіраецца ён высока, аднак бегаць хутка не можа. Лічыцца, што манул самы марудлівы з усіх каціных. Таму ён чакае ў засадзе сваю здабычу, а не ганяецца за ёю. Разумная тактыка. У выпадку небяспекі манул хаваецца ці зліваецца з мясцовасцю дзякуючы камуфляванай афарбоўцы. Манул – кот-адзіночка, які выдатна адчувае сябе на сваёй тэрыторыі ў дзікай прыродзе.
Кот, який гуляє сам по собі. Добре, что мы не такие. И нам подобається ваша компанія, дівчинки і хлопчики. А зараз для вас мультфільм. Что ж, сябры, надышоў час развітвацца. Вясёлага і цікавага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Сонечнага і шчаслівага! А мы сустрэнемся з вами зранку У нашым добраранку!